Салаткі, магчыма, яшчэ не даедзены, святочныя дэкарацыі, як вы бачыце, яшчэ не разабраны, таму welcome to 2025. Сёлета будзе 5 год, як мне, ды і шмат каму не далі прагаласаваць за Віктара Бабарыку. У 2020-м гаспадара Віктара было шмат пытанняў. Самыя дзіўныя тычыліся, безумоўна, фінансаў. Адкуль, маўляў, грошы? Напэўна ж, скраў і хоча сабе яшчэ больш. Так, мы пакуль не навучыліся адэкватна рэагаваць на заможных людзей. Цікава, што гэта праблема не толькі пасля савецкіх беларусаў. За 100 год да гэтага нашыя продкі не паверылі ў Рамана Скірмонта, арыстакрата, землеўласніка, мецэната, бізнесоўца, плейбоя, філантропа, які кентаваўся з моцнымі гэтага свету. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Усіх са святамі, усім прыемнага прагляду. Раман са старога роду Скірмонтам, вядомага яшчэ з часоў ВКЛ. На гербе, што вельмі цікава, дуб, а прозвішча з балцкіх гаворак тлумачыцца як той, хто мае здабычу, майно. У вёсцы Парэчча, што на Піншчыне, знаходзілася радавое гнездо, прычым вельмі такое добрае і ўражваючае. Такі сабе Ліверпуль на Ясельдзе, бо пры маёнтку былі розныя вінакурні, суконныя фабрыкі, гаспадарчыя і аграрныя комплексы. Нават на малюнку Наполеона Орды 1870-х відаць прамысловы пейзаж з трубамі. А вакол дзіўнае палессе. Таму у Рамана, калі ён размаўляў па-беларуску, гучала палескае «шо-що». Гаспадар Раман ведаў да халершчы моваў, літаратуру, гісторыю, але не меў пры гэтым нармалёвай адукацыі. Бацька ў 15 гадоў забраў яго з гімназіі, натуральна, каб уводзіць у бізнесовыя справы. Далей падзеі рэвалюцыі 1905 года, якія шырака адчынілі дзверы рознаму палітычнаму варушняку. Раману на той момант вельмі такі салідны ўжо 37 гадоў. Ну, але ж ён все ж такі акунуўся ўвесь гэты варушняк. Трапіў у першую расійскую думу як дэпутат ад Менскай губерніі. Заахвоціў сябар Эдвард Ваніловіч, той самы, які будаваў чырвоны касцёл у Менску. Раман уваходзіў у дэпутацкую групоўку, якая называлася «Краёвае кола Літвы і Русі». Ужо пасля адбылася спроба стварыць аднайменную партыю, толькі Русі там мянялася на Беларусі. Гэта быў бы такі міжнацыянальны блок беларуска-польска-літоўскі, які тапіў бы за інтарэсы былога ВКЛ. У гісторыкаў гэта проста завецца краёвым патрыятызмам. Акцэнт не на мову і нацыянальнасць, а на край. Тыпу, давайце разам яго весці да росквіту. Што да палітычных поглядаў Скірмонта, дык гэта лібералізм і кансерватызм у адным флаконе. Ну, это калі супер коротка. То бок, за свабоду, вызвалення палітычных зняволеных, каб не было цэнзуры ў прэсе, але не бальшавік пры гэтым і не сацыяліст, падкрэслена. Каб пытанне з зямлёй вырашыць акуратна, не даводзіць да выбуху і крыві паміж сялянамі і землеўласнікамі. Сацыялісты пры гэтым крычалі забраць усё і раздаць народу па колькасці рабочых рук у сям'і. Скірмонт, будучы чалавекам з досведам бізнеса, разумеў, будзе гамон і зямлі, і людзям. Так пасля і, дарэчы, зрабілі бальшавікі. Таму сімпатызаваў хутчэй Сталыпіну, які тапіў за рэформы, пакуль таго самага Сталыпіна не завалілі. Ці лічыў Скірмонт сябе беларусам? Цікавае пытанне, давайце паспрабуем знайсці адказ. Ён просты: так, беларусам польскай культуры. Калі больш разгорнута, дык я ураджэнец беларускага Палесся, нашчадак літоўскай сям'і са старажытных часоў, спакон вякоў аселай у гэтым краі. І мае продкі ад 17 стагоддзя карысталіся беларускай мовай як хатняй. Скірмонт і сам карыстаўся беларускай як хатняй, але на яго прыхільнасць да беларушчыны далей праз 10 гадоў вельмі моцна паўплываў Максім Богданович. Ну і разам з тым Скірмонт лічыў, што час шляхты ўжо мінуў і надыходзіць час простага народу. У думе Раман быў заўважнай фігурай і пашоў бы далей, але адбыўся даволі камічны момант з той самай адукацыі. У 1910 годзе яго выбралі ў Дзяржсавет, Верхоўную палату. Там Скірмонт паспеў пару разоў выступіць, але не мог даць паперу пра скончаную гімназію, ну, то бок атэстат. Таму проста ціхенька сышоў, тыпу, вы тут займаецеся сваёй палітыкай, а я паеду на сваю зямлю на Палессе працаваць. Ну, здаецца, і ўсё б на гэтым, але вайна, рэвалюцыя, БНР. Давайте адаб'емся. На пачатку 1917 году Скірмонт узначальваў беларускае таварыства дапамогі пацярпелым ад вайны. Таксама, што вельмі важна, быў загадчыкам мінскага губернскага харчовага камітэта. Заведаваць хлебам у прыфронтавым горадзе гэта вельмі і вельмі моцна і адказна. У яго пад началам нейкім там сакратаром акурат і працаваў узгаданы раней Максім Богданович. Атрымліваецца, што менавіта Скірмонт выпісаў у лютым 17-го таму двухмесячны адпачынак з захаваннем заробку ў 200 рублёў па здароўю. Максім паехаў у Ялту і ўжо
не вярнуўся, бо памёр. У дні кастрычніцкай рэвалюцыі 1917 году Скірман быў у Петраградзе. На свае вочы пабачыў, што такое бальшавізм. І, шчыра кажучы, быў шакаваны. Яму ўжо не трэба было тлумачыць, як гэта будзе выглядаць, калі дойдзе да Беларусі. Скірман так ці інакш вярнуўся ў беларускую палітыку. Няхай, можа быць, і не хацеў. Бо ўзначаліў беларускі нацыянальны камітэт. Што мега важна, сярод нашага палітыкуму, які толькі ўваходзіў на сцэну, спадар Раман быў адзіным дарослым прафесійным палітыкам пад 50 год з досведам дэпутацтва. Плюс, таксама вельмі важна, яго ведалі ў Петраградзе, бо іншы збольшага рамантычная моладзь. Што яшчэ больш важна, побач са Скірмантам знаходзіліся салідныя людзі з грашыма, якія сімпатызавалі беларускаму руху. Князь Антон Радзівіл, Марыя Магдалена Радзівіл, Эдвард Варніловіч, Геранім Друцкі-Любецкі, такі сабе залаты фонд алігархі, можна сказаць. Калі на пачатку 1918-го немцы занялі Менск, Скірмант узначаліў правакансерватыўнае крыло беларускага руху. І немцы, што важна, былі гатовы размаўляць з ім адзіным, бо астатнія беларускія дзеячы выклікалі пытанне вельмі простага кшталту. А хто вы такія і каго прадстаўляеце? Весной 1918-го Скірмант увайшоў у раду БНР. Сярод яго прыхільнікаў генерал Кіпрыян Кандратовіч, ксёндз Вінцэнт Гандлевскі, менеджеры Павел Аляксюк, Радаслаў Астроўскі ды іншыя. То бок, сабраў чалавек вакол сябе праваліберальную тусоўку, якой не па дарозе было з сацыялізмам. Сацыялісты, зразумела, Скірманта недалюблівалі. Выкарыстоўвалі толькі на важных перамовах, каб тупа паказаць, рытуальная такая функцыя. Дарэчы, Скірмант часцяком жыў у Менску ў сваёй кватэры на сённяшняй вуліцы Валадарскага. Такі сабе прыгожы дом, акуратна супраць Чабурэчкі. Трэба зазначыць, што Скірмант пісаў чарнавік той самай тэлеграмы Кайзеру, за якую ўвесь час папракаюць палітыкаў БНР, тыпу «вы калабаранты». Па тэксце ідзе падзяка нямецкім войскам за тое, што прыйшлі, але там жа пішацца пра незалежную і недзялімую Беларусь. Маўляў, давайце быць саюзнікамі і ўсё на гэтым. То бок, гэта нейкая там здрада, толькі калі мы сябе пазіцыяніруем з расійскага ці з савецкага боку. А калі мы беларусы і хочам знайсці саюзнікам, дык у чым здрада? Бо літоўцы ці украінцы акурат так і рабілі. Шукалі сяброў і падтрымкі. Але немцы не спяшаліся нешта там прызнаваць. Пры гэтым нікога не арыштоўвалі. Тыпу, займайце ціхонечка сваімі справамі і не перашкаджайце, калі ласка, нам. Ну, дзякуй на тым. У БНР ужо пачынаўся хаос. А першым ворагам Скірманта стаў сацыяліст Язэп Варонка, які не пагадзіўся з прызначэннем таго прэм'ерам БНР. Бо сам хацеў быць прэм'ерам. Не перадаў пячаткі, дакументы і гэтак далей. Ну і розныя там эсеры ды сацыялісты ўвесь час палівалі Скірманта лайном. Тыпу, мы ж усе з народу і за народ, а зямлю наогул лепш падзяліць. Зноў ж такі, хаос. Калі зірнуць на скандалы ў сённяшнім беларускім палітыкуме вакол там коордынацыйнай рады, офіса, антыкрызіснага ўправлення і так далей, можна упэўна сказаць, нічога новага. Усе мы нашчадкі БНР. Скірманта гэта ўсё задзяўбала, чалавек склаў паўнамоцтвы. Ну, бо ён таксама не разумеў, як дзяржава можа існаваць без падтрымкі бізнесу, войска, межаў, чынавецкага апарату, законаў і гэтак далей. І як можна весці перамовы з замежнікамі, калі не до конца понятно, што ты прадстаўляеш і хто за табой стаіць. Скірмант увосень яшчэ ездзіў у Берлін на перамовы, але там ужо у немцаў здарылася рэвалюцыя, ім было не да нас. А вось у Версаль не паехаў, хоць яго надалей прасілі людзі з БНР. Нават выпісалі дыпламатычны пашпарт. Карацей, тут сыграла ролю неўдалая геапалітычная сітуацыя, бо не знайшлося моцнага саюзніка, які б падтрымаў беларусаў. А яшчэ міжпартыйныя срачы і люты сацыялізм беларускіх дзеячоў. У 1919 годзе Скірмант яшчэ вёў перамовы з Пілсудскім. Маўляў, а што калі стварыць беларускую дзяржаву ў саюзе з Польшчай ці федэрацыю? Але ішла польска-савецкая вайна і зноў паўстала слушнае пытанне. Колькі за табой штыкоў, колькі дывізіяў? Тут беларусы, на вялікі жаль, нічым не маглі пахваліцца. У міжваенны час Скірмант адышоў ад беларускага варушняка, бо той у заходняй Беларусі няспынна лявеў і арыентаваўся на Савецкі Саюз. Маёнтак у парэчы моцна пацярпеў у часе вайны і рэвалюцыі. Суконныя фабрыкі уласнік нават не стаў аднаўляць. Можа, сам быў троху ў дэпрэсіўным стане. У польскай паліцыі ўсё ж яшчэ паўдзельнічаў. Крашыўся з прэм'ерам Масціцкім, захаваліся нават фота. Быў на выбраных пасадах суддзі ў сваім палескім ваяводстве. А ў перыяд 30-35 гадоў сенатарам у Сойме Польшчы.
Польшчы. Пазіцыя яго была наступная: за Польшчу, але супраць паланізацыі. Тапіў за міжнацыянальную і міжканфесійную талерантнасць. Ёсць такая гісторыя. У скірмантавым парэччы не выкарыстоўваўся вялікі кавалак зямлі. Ну і павятовая ўлада вырашыла перадаць яго ў 20-х польскім асаднікам-каланістам, якія прыязджалі з Польшчы тут жыць. Такой была на той момант дзяржаўная палітыка. Скірмант даведаўся і хуценька раздаў сялянам па льготных умовах тую зямлю. Мясцовым беларусам. Калі з'явіліся асаднікі, то развёў проста рукамі. Тыпу, усё сяляне разабралі. Выбачайце. Ну а ў сялянаў уже польская ўлада зямлю не адбірала. Закон усё ж таки шанаваўся. Скірмант і сяляне, дарэчы, асобная тэма. Варта сказаць, што Раману пашчасціла, бо ён мае свайго сапраўднага, адданага біёграфа. Гэта прафесор Алесь Смалянчук. Той сабраў усё магчымае па Скірманту па архівах і ўклаў у таўсценную такую кнігу біяграфію. Раман Скірмант, жыццяпіс грамадзяніна краю з вялікай літары. Таксама аўтар паспеў пагутарыць з сялянамі, якія памяталі яшчэ Скірманта ці чулі пра яго ад сваякоў і бацькоў. Спадар Раман быў знакавай асобай, таму памяць пра яго засталася даволі аб'ёмнай, што, безумоўна, вельмі добра для нас. З сялянамі Скірмант размаўляў прынцыпова па-беларуску. Таму вясковыя казалі: ён наш пан, ён па-нашаму гаворыць. А самае галоўнае, быў людзяным, то бок па-чалавечы да ўсіх ставіўся. Там дапаможа дрэвам на новую хату, там дровамі, там зямлі дасць. Праз шмат гадоў захавалася легенда, тыпу Скірмант шэптам умеў тушыць пажар. А пажар на вёсцы – гэта самая страшная справа. Паводле Смаленчука, гэта можа быць рэхам сапраўднай гісторыі пра тое, як Скірмант яшчэ да рэвалюцыі стварыў пажарную каманду, якая рэальна займалася тым, што тушыла пажары. Сяляне доўга яшчэ казалі «наш Скірмант». Напэўна, лепшае сведчанне прызнання чалавека. Цікава, што Раман так і не быў жанаты, ну, афіцыйна не быў жанаты, але меў каханую жанчыну, на 10 гадоў малодшую за сябе сялянку. Звалі яе Кацярына Цярэшка, дажыла да 1957 году. Раман і Кацярына нібыта нарадзілі 4 сыноў. Усе вельмі падобныя на тату. Усе працавалі ў маёнтку. Усе пасля прыходу саветаў паехалі ці то ў эміграцыю, ці то ў Сібір. Захавалася класнае фота са жніўня 1939-го. Сям'я Скірмантаў цалкам у зборы, на маёнтку, прыгожы, у гарнітурах, побач пляцёная мэбля, вельмі такой камфортны стан. Большасць людзей з гэтага здымку загінула праз бальшавікоў. У кастрычніку таго ж году за Скірмантам прыйшоў мясцовы рэвалюцыйны камітэт. Арыштавалі, загрузілі на воз, тыпу весці ў Пінск на допыт. Але не давезлі, расстралялі па дарозе ў лесе. На наступны дзень адзін з бальшавікоў красаваўся ўжо ў касцюме Рамана і з ягоным гадзіннікам. Гібель спадара Рамана, а яму ўжо быў 71 год, авеяны легендамі. Ну, праўда, а як яно магло стацца, што добры пан дапамагаў сялянам, а самі ж тыя сяляне яго завалілі. Бо калі так, дык падобна на вердыкт усяму беларускаму народу ў прынцыпе. Ёсць некалькі тлумачэнняў. У гэтыя рэвалюцыйныя камітэты, якія ствараліся адразу на акупаваных саветамі тэрыторыях у 839-га, звычайна ішлі далёка не лепшыя людзі. Маргінез, прапойцы і злодзеі. Радзей ідэйныя камуністы. У нашым кейсе акурат прапойцы і злодзеі. Адзін з тых, хто арыштоўваў Скірмантаў, быў чалавек, раней асуджаны за крадзеж мёду ў ягоным маёнтку. Ну, а кіравалі усім расейцам. Камісары Марозаў і Холадаў. Ну і тут пара легендаў. Тыпу, па адной з іх, калі Скірманта звозілі, сяляне плакалі, а ён ім на развітанне кінуў: «Я з вамі прашчаюся назаўжды. Спадзяюся, нікому кепскага не зрабіў». Далей, калі прымусілі капаць магілу ў лесе, адмовіўся: «Не хачу, маўляў, самі капайце». Ну а калі ўжо дайшла чарга расстрэльваць, адмовіўся адварочвацца. Тыпу, ад людзей я ніколі не адварочваўся. Так было ці не, невядома. Але бальшавікі, забіўшы, нават цела Нармалёва не прыкапалі. Парэшткі Скірманта выявілі ў 1940-м мясцовыя пастухі. Усіх мужчын з роду Скірмантаў на Беларусі забілі або выслалі. Маёнтак быў разрабаваны. Што хочется сказаць? Гэта гісторыя не проста пра добрага, разумнага чалавека з трагічным лёсам. Яна таксама пра выбар, што з'яўляецца вельмі цяжкай і адказнай справай. То бок, у 1918 годзе беларусы яшчэ не дараслі да Скірманта, каб упісацца за такога палітыка і зрабіць яго сваім народным сапраўдным лідарам. Бо няспелы народ, як дзіцёнак, заўжды верыць у папулізм, у адняць і падзяліць, у злых буржуяў, крывапійцаў, у добрых галадранцаў. У серыі пра выбары 1994 года мы пра гэта вельмі падрабязна прагаворвалі.
Гэта пра дзяцінства народа, так бы мовіць. Таму, напэўна, у Скірмунта ў 1918 годзе, на жаль, усё ж такі не было ніякіх шансаў. З пазітыўнага. Здаецца, беларусы ўсё ж перараслі гэты этап і ўжо могуць бачыць у паспяховым бізнесмене з дарагім гадзіннікам не ворага, а сапраўды пазітыў і перспектыву. Лепшае сведчанне – грамадная падтрымка бабарыкі ў 2020 годзе. Як у апошнім інтэрв'ю прагаворваў Мікалай Халезін, у Беларусі нават аршанскія чыгуначнікі з гаечнымі ключамі ў руцэ галасавалі за банкіра. У Расіі такое дагэтуль уявіць проста немагчыма. Нагадваю ўсім вам, мы канал «Загляне сонца». Я віншую вас са святамі і давайте пазбаўляцца комплексаў ды беларусець разам.